Сялянская фермерская гаспадарка Падбрадзяны з'явілася 4 гады таму. Займацца сваёй справай Олег Мартысюк вырашыў адразу пасля выхада на пенсію. Спрабаваў сябе спачатку ў будаўніцтве, але выбор спыніў на сельскай гаспадарцы. Свою справу, гаворыць, пачыналі з маліны. Решили открыть фермерское хозяйство, взять землю и уже более масштабно пробовать делать то, что делали на небольшом клочке земли. Да, заниматься производством тяжело и хлопотно, но я думаю, что это вообще звучит гордо, производитель. Ну вот и все, как бы созидательный процесс, очень здорово. Потым узялі ў аренду яшчэ 2 гектары і пачалі пашыраць спектр культур. Толькі клубніц каля паўгектара. Ураджайнасць атрымліваюць з красавіка да снежня. Усё нарыхтаванае пастаўляюць да прадаўцоў з паметкай фрэш. Але самая папулярная культура гаспадаркі – ажыны. Сорт очень плодоносный, сорт десертный, он не для переработки, он сразу же на свежая ягода идет на стол. Используются в основном в кондитерском производстве. Таксама адпрацоўваюць новыя тэхналогіі. Вось гэтыя ажыны вырошчваюць у закрытым грунце, у спецыяльных тоннелях. Яны дазваляюць абараніць расліны ад сюрпрызаў надвор'я і ўвогуле стварае умовы для лепшага росту. Плануецца сталяваць 7 такіх цяпліц. Дарэчы, да сваёй справы фермер далучае і сына будаўніка. Разам іх і праектавалі. Галоўны прыярытэт і секрэт поспеху, лічыць фермер, пастаяннае самодасканальванне. Таксама лічыць і ў суседняй гаспадарцы. Тут прыярытэт чорнай парэшцы и аронии. 2 хозяйства существуют с 2011 года. Специфика – это производство ягоды. Мы занимаемся черной смородиной и аронией. Площадь черной смородины 60 гектар, аронии 45. Вот. В этом году еще начали новое направление для нас. Это посадили первый пробный гектар голубики. Вот, конечно же, на этом останавливаться не будем. Изучаем передовые технологии. Спачатку задзейнічалі свае сродкі для развіцця аграпрадпрыемства, потым звярнуліся па дапамогу да дзяржаўнай комплекснай праграмы развіцця бульбаводства, агародніцтва і пладаводства. Зараз тэхналагічны працэс адлажаны нібы гадзіннік. Уборку распачалі напрыканцы ліпеня з парэчак. Зараз ароніі. Работы ажыццяўляюцца дзякуючы спецыяльных міжрадных комбайнаў. Мы едем по ряду. Полряда мы захвачиваем комбайном, убираем. Это все перетрясает, шевелит куст. У нас протрахиватель есть, попадает на ленту, одну, на вторую ленту, а сзади уже помощники меня с ящика собирают, меняют ящики. Полный ящик набрали, отставили. Сразу выходило по 40 с лишним, по 52 ящика, они по 10 килограмм ящик. Сейчас чуть меньше. Сярод рынка, куды пастаўляюць набытыя перапрацоўчыя прадпрыемствы нашай краіны і Расійскай Федэрацыі. І таксама заўсёды самадасканальваюцца ў сваёй любимой справе. Интересно использовать новые технологии, новое оборудование, новую технику и получать какую-то прибавку урожая уже к существующему, скажем так, базису. Либо на определенных участках мы тоже постоянно экспериментируем, ставим какие-то опыты и получаем прибавки. Евгения Мороз, Роман Филютиш, телерадиокомпания «Брест».